Вам когда-нибудь приходила мысль, почему некоторые люди всегда имеют деньги, даже во времена кризиса? А если я скажу, что Роберт Кийосаки, автор книги «Богатый папа, бедный папа», раскрыл уникальный секрет, который может изменить вашу финансовую жизнь? Я сам когда-то жил от зарплаты до зарплаты, постоянно переживая о счетах в конце месяца. Но когда я узнал то, что Кийосаки учил, все изменилось. Сегодня я спокоен, зная, что деньги всегда будут на моем счету, и это может произойти и с вами. Но, внимание, эта возможность не будет доступна вечно. Шансы, что вы узнаете эту информацию другими путями, крайне малы. Воспользуйтесь ею сейчас, пока не стало слишком поздно. Мы живем в неопределенные времена, когда иметь деньги в кармане – это не просто необходимость, это жизненно важно. Благодаря этим знаниям вы сможете гарантировать, что никогда больше не столкнетесь с финансовыми трудностями, даже когда все будет казаться сложным. Когда такая легенда, как Роберт Кийосаки, делится чем-то, что изменило его жизнь, это потому, что это действительно работает. Он не только прожил эти знания, но и научил тысячи людей по всему миру, как достичь финансовой свободы. Я не мог оставить это только для себя. Как только я получил эти ценные знания и собрал их плоды, я почувствовал, что обязан поделиться ими с вами, чтобы вы тоже могли наслаждаться жизнью без финансовых забот. Представьте себе, что вы больше никогда не будете чувствовать этот холод в животе, глядя на свой банковский счет. Представьте свободу тратить на то, что действительно важно, не боясь уйти в минус. Это возможно, и это в вашем достижении. Если вы уже испытывали разочарование от того, что деньги исчезают до конца месяца, знайте, что вы не одиноки. Я тоже был в этой ситуации. Но сегодня, благодаря этим знаниям, моя реальность полностью изменилась. Читайте до конца и узнайте, что именно узнал Кийосаки, чтобы никогда больше не остаться без денег в кармане. Это может быть тем изменением, которого вы ждали, чтобы, наконец, достичь той финансовой безопасности, о которой всегда мечтали. Вы наверняка знаете много людей, которые хотят изменить часть или всю свою жизнь. Возможно, это вы сами находитесь в такой ситуации сейчас. Однако многие люди часто не задумываются о настоящей цене, которую необходимо заплатить за эту трансформацию. Трансформация – это вызов для любого человека, так как она требует отказаться от комфорта. Даже если изменения принесут пользу, они все равно будут трудными для осуществления. Правда в том, что если вы действительно хотите изменить то, что имеете в жизни, вам нужно изменить, кем вы являетесь и что вы делаете. Включите в свою жизнь эти 17 привычек, которые рано или поздно приведут вас к успеху. И самое главное, прекратите их избегать. Если вы не примете эти 17 привычек успешных людей и не начнете их практиковать прямо сейчас, вы рискуете остаться в бедности на всю жизнь. Как мы упоминали ранее, иногда трансформация оказывается очень трудной, потому что она подразумевает переход от комфорта к дискомфорту. Например, если у вас лишний вес и вы стремитесь быть здоровым, вам нужно прекратить употреблять вредную пищу и начать заниматься спортом. Это намного проще сказать, чем сделать. Употребление здоровой пищи сложно как психически, так и физически, а упражнения связаны с реальной физической болью. Часто намного проще сохранить свою рутину, чем ее изменить. Прежде чем принять привычки успеха, которые мы хотим представить в этом видео, важно осознать вашу текущую ситуацию и переопределить 3 черты, которые, как мы полагаем, присутствуют в вашей личности. Переопределите свою идентичность. Если вы тот, кто смотрит телевизор каждый вечер, это может стать частью того, кто вы есть. Вы можете не осознавать этого, но ваши привычки начинают превращаться не только в то, что вы делаете, но и в часть вашей идентичности. Поэтому, когда вы пытаетесь измениться, ваше подсознание сопротивляется, а ваш разум
противиться идее изменить то, что уже укоренилось как часть вашей ежедневной рутины. Чтобы изменить свою жизнь, важно признать этот вызов и вернуть контроль над своей идентичностью. Вы должны осознанно выбирать, кем хотите быть, вместо того, чтобы позволить вашему подсознанию решать за вас. Например, вместо того, чтобы проводить несколько часов каждую ночь перед телевизором, вы должны переопределить себя как человека, который учится и углубляется в деньги и инвестиции. Сделав это осознанное изменение в своей идентичности, вы выиграете половину битвы за трансформацию. Переоцените свои дружеские отношения. Еще один аспект, который можно пересмотреть, это ваши дружеские связи. Хотя это иногда кажется очень сложным, старая поговорка «Скажи мне, кто твой друг, и я скажу, кто ты» вполне правдива. Если вам трудно достичь той трансформации, к которой вы стремитесь, проанализируйте своих друзей. Они побуждают вас развиваться или тянут назад к старым привычкам. Если ваш ответ – второй вариант, пора двигаться дальше и найти новых друзей, которые могут подтолкнуть вас на следующий уровень. Избегайте дружеских связей с людьми, которые будут тянуть вас вниз. Реструктуризуйте свою рутину. Як тільки ви зміните свою ідентичність і адносини, неминуче узникнуть нові рутини, які будуть вести вас до поспеху. Іншими словами, калі ви жадаєте бути більш здоровим, вам треба притримлюватися дієти і займатися фізичними практикуваннями, а не просто казати про гэта. Гэта запатрабуе ад вас пэўных фінансавых укладанняў для наведвання трэнажорнай залы і найму персанальнага трэнера, але узнагарода ў выглядзе здароўя падштурхне вас працягваць і інвеставаць у сваё здароўе. Калі вы імкнецеся да фінансавай свабоды, вам трэба навучыцца, як працуюць грошы і пачаць інвеставаць. Гэта можа патрабаваць ад вас знайсці партнёра для сумеснага навучання інвеставанням, каб захоўваць адказнасць, і таксама ментара, які будзе кідаць вам выклік у кіраванні часам і рэсурсамі. Як толькі вы рэструктурызуеце гэтыя характарыстыкі вашай асобы згодна з нашымі рэкамендацыямі, вы зможаце прыняць 12 звычак паспяховых людзей, якія вы, магчыма, ігнаруеце, не заўважаючы гэтага. Вы калі-небудзь чулі, што для дасягнення багацця і росквіту трэба візуалізаваць і паўтараць гэтую афірмацыю, пакуль яна не ператворыцца ў моцнае жаданне, якое прыцягне больш росквіту. Тады напішыце ў каментарах «Я жадаю быць заможным». Просто напішыце «Я жадаю быць заможным». Гэта пакажа, што вы сапраўды імкнецеся да багацця. Калі я ўбачу ваш каментар, я пакіну вам сэрцайка. Цяпер, калі вы ўжо пакінулі каментар, працягваем. Звычка 1. Паспяховыя людзі візуалізуюць свае трыумфы. Спосаб, якім мы думаем, часта адказны за тое, што мы не дасягаем паспеху, якога так прагнем. Паспяховыя людзі выкарыстоўваюць пазітыўную візуалізацыю, каб гарантаваць, што нічога і ніхто не перашкодзіць ім рухацца да паспеху. Знайдзіце кожны дзень ад 10 до 15 хвілін, каб уявіць сабе дасягненне вашых мэтаў, візуалізуючы, як вы адчуеце сябе, дасягнуўшы іх і атрымаеце асалоду ад гэтага вопыту. Гэта можна рабіць раніцай, увечары перад сном, або калі вы ляжыце ў ложку. Памятайце, што гэта практыкаванне павінна выконвацца ў спакойным і ціхім асяроддзі. Спакойна заплюшчыце вочы, каб зрабіць яго яшчэ больш эфектыўным, і уявіце, што дасягаеце той мары, якую заўсёды жадалі ажыццявіць. Такім чынам ваш мозг прывыкне да пазітыўных думак і не будзе ствараць ментальных бар'ераў, якія перашкодзяць дасягнуць таго, што вы жадаеце. Звычка 2. Паспяховыя людзі выкарыстоўваюць матывацыйныя мантры. Мантра – гэта магутная фраза, якая, калі паўтараецца, дае вам сілу і матывацыю не здавацца і працягваць рэалізоўваць свае планы. Многія людзі, якія дасягнулі паспеху ў жыцці, як Білл Гейтс,
Опра Вінфрі і Вілл Сміт щодня використовують мантри, які натхняють їх на поспех, і гэта адзін з сакрэтаў поспеху, які ви так само павінны прыняць як звычку у сваёй руціне. Першы крок да стварэння уласнай мантры – знайсці тое, што сапраўды натхняе вас. Шукайце фразу, якая кожны раз, калі вы яе паўтараеце, прымушае вас адчуваць сябе непераможным. Калі знойдзеце асаблівую мантру для сябе, пачніце паўтараць яе штодня, столькі разоў, колькі лічыце патрэбным. Няхай гэта будзе раніцай, днём ці увечары. Вы заўважыце, што пачніце адчуваць сябе больш пазітыўным і больш засяроджаным на сваіх мэтах. Вы можаце выбраць адну фразу або некалькі, якія вы будзеце паўтараць у голас для сябе. Звычка трэцяя. Паспяховыя людзі адмаўляюцца ад таго, што не дадае ім каштоўнасці. Яшчэ адна важная звычка паспяховых людзей – гэта навучанне пакідаць усё, што не спрыяе іх прагрэсу або проста шкодзіць ім, не прыносячы ніякай карысці. Гэта можа ўключаць у сябе ўсё, непатрэбныя рэчы, паперы, старыя тэлефоны, адзенне і г.д. Трымайце таксічных людзей далей ад свайго жыцця і пазбягайце дрэнных звычак, якія толькі нашкадзяць вам. Вы павінны зрабіць тое ж самае. Складзіце спіс усяго, ад чаго вы хочаце пазбавіцца, і пазбаўцеся ад усяго гэтага, як ад непатрэбных прадметаў, звычак, якія прывязваюць вас да мінулага, людзей, якія толькі ранілі вас, і іншых рэчах. Вы убачыце, як ваше жыццё хутка зменіцца, і вы адчуеце сябе больш лёгкім, не несучы гэты непатрэбны цяжар усюды, куды б вы не ішлі. Звычка 4. Паспяховыя людзі маюць вялікія амбіцыі. Гэта звычка простая. Калі вы думаеце ў вялікім маштабе, вы дзейнічаеце велічна, і незвычайныя рэчы здараюцца ў вашым жыцці. Не задавальвайцеся малымі праектамі, марыце пра вялікія дасягненні, якія вы пачнеце дасягаць ужо сёння. Звычка 5. Паспяховыя людзі валадаюць вялікай сілай волі. Калі вы сапраўды жадаеце дасягнуць чагосьці, вам патрэбны 3 рэчы – працаваць на гэта, прыкладаць намаганні і мець неабходную рашучасць, каб не адступаць ад сваёй мэты. Паспяховыя людзі разумеюць гэта, і таму яны ніколі не сумняюцца і не адкладаюць задачы, якія трэба выканаць для дасягнення сваіх жаданняў. Калі яны чагосьці хочуць, яны імкнуцца да гэтага, засяроджваюцца на сваіх мэтах і прыкладаюць усе намаганні для іх дасягнення, не шукаючы апраўданняў. Звычка 6. Паспяховыя людзі валодаюць цярплівасцю. Калі вы хочаце дасягнуць паспеху ў жыцці, важна зразумець, што вы сутыкнецеся з няўдачамі і расчараваннямі. Часам поспех не досягаецца толькі перамагай. У некаторых выпадках трэба прайграць, каб урэшце дасягнуць паспеху. Таму паспяховыя людзі цярплівыя, бо ведаюць, што перашкоды могуць узнікнуць на іх шляху і крыху затрымаць іх. Але замест таго, каб разглядаць гэта як нешта негатыўнае, яны адаптуюцца і вучацца на гэтых вопытах. Яны чакаюць, пакуль зноў будуць гатавыя і працягваюць рух наперад без страху. Звычка 7. Паспяховыя людзі маюць мыслене пераможцаў. Людзі, якія дасягнулі паспеху, не дазваляюць негатыву ці сумневам займаць месца ў іх думках. Яны выбіраюць быць пазітыўнымі. Захоўванне аптымізму – гэта лепшая стратэгія, якую вы можаце прыняць, каб гарантаваць сабе перспектыўную будучыню. Вы павінны верыць, што здольны дасягнуць усяго, што задумалі, што заўтра будзе выдатны дзень і што вы на правільным шляху да выканання сваіх мар. Звычка 8. Паспяховыя людзі умеюць слухаць іншых. Многія людзі бесперапынна размаўляюць, удзельнічаюць у размовах не для таго, каб узаемадзейнічаць з іншымі, а каб задаволіць сваё эга. У адрозненне ад іх тыя, хто дасягае паспеху, больш слухаюць, чым гавараць, бо разумеюць, што гэта цудоўная магчымасць даведацца нешта новае і ўбачыць рэчы з іншай перспектывы. Звычка 9. Паспяховыя людзі рызыкуюць.
Ёсць дзве фразы, якія я люблю выкарыстоўваць, калі гавару на гэтую тэму. Той, хто не рызыкуе, не выйграе. І найбольшыя дасягненні ў жыцці прыходзяць ад найбольш значных рызык. Пачніце разумець з гэтага часу, што калі вы будзеце пазбягаць рызык у сваім жыцці, вы таксама пазбавіцеся магчымасцяў, якія гэтыя рызыкі прыносяць з сабой. Звычка 10. Паспяховыя людзі вучацца на сваіх памылках. Магчыма, адна з самых важных звычак людзей, якія дасягнулі паспеху, гэта здольнасць вучыцца на сваіх памылках. Гэта галоўнае адрозненне паміж многімі людзьмі, якія церпяць няўдачу, і тымі, хто здольны дасягнуць паспеху. Калі вы робіце памылку і не атрымліваеце з яе ўроку, верагодна, што вы паўторыце яе ў будучыні. Звычка 11. Паспяховыя людзі не прыдумваюць апраўданняў. На гэтым этапе вы павінны разумець, што калі людзі, якія дасягнулі паспеху, жадаюць чагосьці дасягнуць, яны ідуць да гэтага без апраўданняў. Яны пазбягаюць такіх апраўданняў, як «у мяне няма грошай на гэта», «у мяне няма часу», «яны здольны» і гэтак далей. Лягчэй сядзець у кутку, скардзіцца, нічога не робячы, і пытацца ў сябе, чаму жыццё такое несправядлівае, але з такім падыходам вы толькі застанецеся на тым жа месцы і ніколі не прасунецеся наперад у жыцці. Спыніце прыдумляць апраўданні раз і назаўсёды і рабіце дзеянні, каб дасягнуць сваіх мэтаў. Звычка 12. Паспяховыя людзі ўмеюць казаць «не». Пераможцы навучыліся і ўмеюць адмаўляць усяму, што ўзнікае на іх шляху, і пры аналізе яны разумеюць, што гэта не спрыяе іх асабістаму росту. Хоць часам можа быць няёмка сказаць «не», памятайце, што нязручнасць прыносіць росквіт. Uber – гэта прыклад кампаніі, якая нанесла вялікі удар па таксі-індустрыі. Яе заснавальнік адчуваў сябе нязручна з фінансавай сітуацыяй і дрэнным сервісам традыцыйных таксі, і гэтая нязручнасць прынесла яму мільярды долараў. У нашым асабістым жыцці нязручнасць важная для фарміравання нашай ідэнтычнасці, сябраўства і руцінаў, калі мы жадаем змяненняў. Сёння ацаніце сваё жыццё і паглядзіце, як вы можаце змяніць сябе, каб станавіцца лепшым чалавекам кожны дзень. Звычка 13. Паспяховыя людзі добра кіруюць сваім часам. Паспяховыя людзі разумеюць, што час – гэта самы каштоўны рэсурс, які яны маюць. Яны плануюць свае дні загадзя, вызначаюць прыярытэты і прысвячаюць свой час дзейнасці, якая сапраўды важная. Яны не марнуюць час на непрадуктыўныя задачы ці непатрэбныя адцягванні. Калі вы хачаце дасягнуць паспеху, навучыцеся добра кіраваць сваім часам. Стварайце спісы штодзённых задач, выключайце адцягванні і засяроджвайцеся на дзеяннях, якія прывядуць вас да дасягнення вашых мэтаў. Звычка 14. Паспяховыя людзі практыкуюць удзячнасць. Удзячнасць – гэта важная характарыстыка паспяховых людзей. Яны прызнаюць дабраславенні, якія маюць у сваім жыцці, і замест таго, каб скардзіцца на тое, чаго ім не хапае, яны выказваюць удзячнасць за тое, што ўжо дасягнулі. Удзячнасць дапамагае захоўваць пазітыўны настрой і прыцягвае яшчэ больш паспеху. Знайдзіце некалькі хвілін кожны дзень, каб паразважаць пра тое, за што вы удзячныя. Гэта простая звычка можа цалкам змяніць вашу перспектыву і матываваць вас працягваць рухацца наперад. Звычка 15. Паспяховыя людзі клапацяцца пра сваё псіхічнае і фізічнае здароўе. Паспех азначае не толькі назапашванне багацця або дасягненне вялікіх дасягненняў, але і захаванне здаровага цела і розуму. Паспяховыя людзі выдаюць, што для таго, каб быць прадуктыўнымі і эфектыўнымі, ім трэба быць у добрым фізічным і псіхічным стане.
Яны рэгулярна займаюцца фізічнымі практыкаваннямі, падтрымліваюць збалансаванае харчаванне і клапоцяцца пра сваё псіхічнае здароўе праз медытацыю, чытанне або іншыя практыкі, якія зніжаюць стрэс. Перастаўце сваё здароўе на першае месца, калі вы хочаце дасягнуць і захаваць поспех у доўгатэрміновай перспектыве. Звычка 16. Паспяховыя людзі заўсёды вучацца. Пастаяннае навучанне – гэта важная звычка для кожнага, хто жадае дасягнуць паспеху. Паспяховыя людзі заўсёды шукаюць новыя веды, атрымліваюць новыя навыкі і развіваюць новыя здольнасці. Яны чытаюць кнігі, удзельнічаюць у курсах, слухаюць лекцыі і пастаянна абнаўляюць свае ідэі ў сваёй сферы дзейнасці. Калі вы хочаце быць паспяховым, ніколі не пераставайце вучыцца. Зрабіце навучанне часткай вашай штодзённай руціны. Звычка 17. Паспяховыя людзі дапамагаюць іншым дасягнуць паспеху. Адна з характэрных рыс паспяховых людзей – гэта тое, што яны не толькі імкнуцца да ўласнага паспеху, але і дапамагаюць іншым дасягнуць яго. Яны разумеюць, што сапраўдны паспех – гэта паспех, якім дзеляцца з іншымі. Няхай гэта будзе праз ментарства, эмацыйную падтрымку або нават бізнес-магчымасці. Паспяховыя людзі спрыяюць росту і развіццю іншых людзей. Пачніце шукаць спосабы дапамагчы іншым у іх шляху, і вы ўбачыце, як гэта таксама прынясе паспех у ваша ўласнае жыццё. Звычкі паспяховых людзей, якія з іх вы практыкуеце, а якія вы ігнаруеце. Цяпер уявіце сабе магчымасць прачынацца тады, калі вам хачацца наведваць любы рэстаран, не турбуючыся аб кошце меню, ці нават забяспечыць сваёй сям'і тое жыццё, якое яна сапраўды заслугоўвае. Усё гэта станавіцца магчымым, калі вы пачынаеце прадпрымальніцкую дзейнасць. На гэтым канале мы заахвачваем прадпрымальніцтва. Мы шчыра верым, што гэта лепшы шлях да асабістых і прафесійных дасягненняў. Не забудзьцеся паставіць лайк, падпісацца на канал і актываваць званачак для апавяшчэнняў. Цяпер на вашым экране з'явяцца 2 відэа, выбраныя спецыяльна для вас, у якіх я падзялюся каштоўнымі парадамі аб тым, як будаваць багацце. Не хвалюйцеся, я не буду вам нічога прадаваць. Не прапусціце гэтую магчымасць працягваць вучыцца і рухацца да паспеху. Націсніце на адно з гэтых відэа і пачніце глядзець прама зараз. Давайце разам ператварыць вашу жыццё. З Богамі да сустрэчы ў наступны раз.